Натхняем беларусаў. Лукашенко адключыў рэтрансляторы. Ягоныя сілавікі спалохаліся. Расія псіхуе і рыхтуе вайну ў Беларусі, але слабее з кожным днём. Кітай разам з еўразвязам ЗША і Украінай цяпер за беларускую незалежнасць. Троіца добрых навінаў з Паўлам Севярынцам. Мы сустракаемся, каб разабрацца, што адбываецца ў Беларусі і свеце, вакол нас і ў нас саміх. Подписывайтеся на наш канал. Калі вы подпішыцеся проста падчас прагляду відэа, яго пабачыць большая колькасць людзей. Для нас гэта вельмі важна, бо Беларусі так патрэбныя добрыя навіны. Першая добрая навіна для Беларусі – Москве крышка. Знакамітая крышка над Москвой. Відэа крышкі нафтавага рэзервуару, высаджанай у паветра выбухам сваёй жа супрацьдронавай ракеты, у падмаскоўнай капотні ашаламляльны вобраз. Тут не толькі сотні мемаў, якія запоўнілі інтэрнэт, тут ясны знак таго, як у Расіі у прамым сэнсе зрывае дах. Украінскія ўдары па дзясятках расійскіх нафтаперапрацоўчых заводаў пакінулі Расію без паліва. Садсеткі поўняцца відосамі чэргаў і боек на запраўках. Пачынае зносіць дахі не толькі ў нафтавых рэзервуараў, але і ў праўладных Z-блогераў. Мат-перамат стаіць у адрес штабных генералаў. Уся Расія бачыць гіганцкія пажары і кадры прылётаў украінскіх ракетаў. Стаіць у чэргах па бензін і атрымлівае тысячы новых пахаронак. Афіцыйная тэлевізія кажа, што СВО ідёт па плану, але людзі на свае вочы бачаць, што адбываецца. Расія пачынае псіхаваць, Расія закіпае, а ўсім вядома, што такое расійскі бунт бессмысленны і беспашчадны. Цяпер у Расіі народны герой, былы камандзір батальёна імя Судаплатава Александр Лунін, які прыгразіў Пуціну армейскім мяцежом. Самога Луніна, канешне, арыштавалі, але ягоны ролік за пару дзён праглядзела 15 мільёнаў чалавек. Лунін кажа пра жахлівыя рэчы, якія адбываюцца на вайне. Расійскія камандзіры гоняць жаўнераў на верную смерць. Мясныя штурмы. Забіраюць у іх грошы і рэчы, трымаюць у ямах і абнуляюць. Асобная тэма – это хлусня Міністэрства абароны Расіі пра поспехі на фронце. Зафарбоўванне на штабных мапах яшчэ не захопленых тэрыторыяў, пасля якога жаўнеры на фронце трапляюць у пасткі і гінуць. Прыпіскі ў ахвярах супраціўніка і ўтойванне сваіх стратаў. Расійскія вайскоўцы бачаць хлусню і, канешне ж, іх баявы дух падае. Галоўны юродзівы расійскай эстрады Шнур здымае кліп у клетцы і просіць у Дзеда Мароза. Што? Бачок бензіну. Простыя расейцы нарэшце прадралі вочы і пачалі выказвацца ў адрас свайго верхоўнага галоўнакамандуючага. Красамоўны паказчык катастрофы для Пуціна – рэакцыя на ягоныя словы ў Рунеце. Пад відэа выступаў на з'ездзе «Единой России» большасць расейцаў ставіць значок «Клоун». Гэтых клоунаў за апошнія тыдні дзесяткі тысячаў. Хто стары блазан? Путін у правале, Расія ў мінусе, Беларусь у плюсе. Другая добрая навіна. Лукашенко выканаў умовы ультыматума Украіны. 19 чэрвеня прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі абвясціў ультыматум Лукашэнку. На тэрыторыі Беларусі уздоўж мяжы з Украінай працавалі рэтрансляторы, якія прыцэльвалі расійскія дроны на Украіну. «Прыбярыце іх», – сказаў Зеленскі, – «інакш гэта зробім мы. Даем тыдзень часу». Некалькі дзён на Палесе было чуваць, як пралятае муха. Запахла вайной. Удар па тэрыторыі Беларусі азначаў бы ўцягванне беларусаў у вайну. Новы фронт працягласцю ў 1200 кіламетраў. З'явіліся звесткі пра перамяшчэнне вайсковай тэхнікі на Гомельшчыне і Берасцейшчыне. На Гарадзеншчыне пачалі выклікаць у ваенкаматы ваеннаабавязаных беларусаў. Увесь свет з нарастальным здзіўленнем сачыў за маўчаннем Лукашэнкі і ягонымі зборамі ў далёкую камандзіроўку. Беларусь пачала рыхтавацца да развязкі. Але 22 чэрвеня Лукашенко нечакана адключыў рэтрансляторы і з'ехаў ад граху падалей. Спярша на Валдай, затым у Кітай ды Інданезію. Чаму круты і ненахіляемы прагнуўся? Уся справа ва ўкраінскіх дронах. Зброеныя сілы Украіны цяпер могуць бесперашкодна наносіць удары за многія сотні і нават тысячы кіламетраў, паліць нафтабазы, знішчаць масты і цэлыя дарогі, усю інфраструктуру і лагістыку. Тысячы дронаў, якія каштуюць капейкі, гіганцкімі роямі прабіваюць нават падрыхтаваную сістэму супрацьпаветранай абароны з даражэзнымі ракетамі і руйнуюць заводы коштам дзесяткі, нават сотні мільёнаў даляраў. Мы ва Украіны як на далоні, прызнаў Лукашенко. І гэта праўда. Вось паслухайце, што кажа найбуйнейшы вытворца дронаў ва ўкраіне, заснавальнік карпорацыі Firepoint Дзеніс Штылерман. Крытычная інфраструктура, за кошт якой існуе Лукашенко, будзе знішчаная ў першы ж дзень. Што мае на ўвазе Штылерман? Канешне, найперш нафтаперапрацоўчыя заводы у Мазыры і Наваполацку.
Экспорт бензіна ў Расію вырас за апошнія тыдні ў разы. Грошы цякуць Лукашэнку ракой. Так званую беларускую абаронку, якая працуе на расійскую вайну. Усё, што вырабляе дарагую оптыку, чыпы, дэталі для ракетаў ды дронаў. Сродкі радыёэлектроннай барацьбы. Пелінг, Белома, планары, інтэгралы, завод боепрыпасаў пад Слуцкам. Усё, што працуе на гіганцкія заказы Мінабароны РФ. Усё гэта цяпер можа быць знішчана роем украінскіх дронаў. І Лукашенко змаўчаў. Лукашенко адключыў рэтрэнслятары. Лукашенко уцёк. Цікава, што думаюць пра гэта беларускія сілавікі. Галоўнакамандуючы прагнуўся перад ворагам і змазаў лыжы ў самы адказны момант. А што цяпер? Прыйдзе Пуцін і пагоніць іх на смерць ва Ўкраіну. Як лічыце, хочацца беларускаму вайскоўцу тут і цяпер ператварацца ў фарш на вайне дронаў? Тут пытанне да кожнага беларускага вайскоўца, міліцыянта ці спецназаўца. Хлопцы, Расія для вас смерць. Думайце галавой, пакуль вам яшчэ не знесла дах разам з Масквой. Такім чынам, Зеленскі 3 фразамі ўскрыў гнілую сутнасць рэжыму, слабасць Лукашэнкі і правал Расіі. Украіна ва ўдары, Лукашенко у мінусе, Беларусь у плюсе. Нарэшце, трэцяя добрая навіна. Кітай разам з еўрапейскім звязам, Злучанымі Штатамі Амерыкі і Украінай робіцца гарантам незалежнасці Беларусі ад Расіі. Вось, значыць, глядзіце, Лукашенко адключыў рэтрэнслятары. Цяпер Міністэрства абароны Расіі не бачыць, як біць па Кіеве, Жытоміры і Вінніцы. Крэмль шалее. Што? Лукашенко не падтрымаў Расію ў вайне, адступіў, здрадзіў Маскве? Такія рэчы заканчваюцца альбо палоніем, як у выпадку з Літвіненкам, альбо выбухам самалёту, як у выпадку з Прыгожыным. Класіка маскоўскай палітыкі. Таму, канешне, раз адключыў, трэба патлумачыць Крамлю, як жыць далей. Інакш застаецца чакаць толькі нож у спіну ад партнёра па саюзнай дзяржаве. Можа быць, атруту ў гарбату ці спецыяльнай ваеннай аперацыі па захопе Беларусі. Куды ж паляцеў Лукашенко пасля адключэння рэтрэнслятараў? Правільна, на Валдай да Пуціна. Што казаў Пуцін Лукашенку? Ну, ясна што. Не бойся, Рыгорович, усё фігня, увязвайся ў бой, разам дадзім па зубах Украіне, захопім, потым падзелім. Што адказаў Лукашенко? Зразумела, што адказаў. Владимирович, вось ты уже 5-й год ваюеш, усё ніяк. Ды куды ўжо мне? Не абессудзь. Мы лепей адсядзімся ў бульбе. Тым больш Кітай. А што Кітай? Таварыш Сі Цзіньпін за мір ва ўсім свеце. Яму транзіт кітайскага шырспажыва ў Еўропу праз Беларусь патрэбны як паветра. Праз Украіну везці кантэйнеры з таварамі, само сабой, нельга. Вайна. Праз Армузскі праліў, Персідскі заліў, нельга. Зноў вайна. Дзірка ў плоце толькі тут, пад Берасцем. Ну і навошта тут вайна? А кітайскі транзіт праз Беларусь на хвіліначку галоўны чыгуначны калідор кітайскага шаўковага шляху. Тавары на дзесяткі мільярдаў даляраў. Самы кароткі сухапутны маршрут ад Кітаю да лагістычных хабаў у Польшчы, Германіі, Бельгіі. Праз Гомель, Берасце, Тэресполь. Удары па Берасці і Гомлі? Не, кажа Кітай. Вы што, здурэлі? Вось як яно абярнулася. Камуністычны Кітай, усходняя дыктатура, выступае супраць жадання Масквы ўцягнуць Беларусь у вайну. Кітай за мір і супраць вайны ў Беларусі. Афіцыйная заява Сі Цзіньпіна. Кітай робіцца гарантам беларускай незалежнасці. Пакуль Пуцін знясільвае ў няроўнай барацьбе з украінскімі дронамі, ягоны саюзнік Лукашенка з кронпрынцам Колем па-сямейнаму вячэруюць у доме Сі Цзіньпіна і прымаюць віншаванні на Коліным выпускным з кітайскім дыпломам ва ўніверсітэце Пекіна. Пасланне Пуціну ад Сі Цзіньпіна яснае. Крымская класіка. Денег нет, но вы держитесь. Кітай такім чынам аслабляе Расію, ад якой даўно хоча адхапаць далёкі ўсход і Сібір. Бог абарочвае зло на добро. Цяга камуніста Лукашэнкі да камуніста Сі Цзіньпіна, прыцягненне кітайскіх інвестыцый у Беларусь, кітайскі транзіт, кітайска-беларускае стратэгічнае партнёрства раптам стала перашкодай для Крамля ў справе паглынання Беларусі. Такім чынам, хто цяпер за беларускую незалежнасць ад Масквы? Канешне, Еўрапейскі Саюз. Канешне, Украіна. Канешне, Злучаныя Штаты Амерыкі. А цяпер ужо і Кітай. А хто супраць беларускай незалежнасці? Толькі Расія. Тая самая Расія, у якой зносіць дах. Тая самая Расія, якая знемагае ад вайны, распачатай Пуціным. Тая самая Расія, у якой каласальныя чэргі на запраўках. Тая самая Расія, якая 500 гадоў імкнулася ператварыць Беларусь у плацдарм вайны супраць Захаду. І тут ужо гаворка не пра лёс Лукашэнкі. Ён ніколі не быў гарантам беларускай незалежнасці. Але так атрымалася. Цяпер праз яго склаўся суперскі пасьянс супраць Пуціна. Пуцін слабы, імперія слабая. Слабога ў геапалітыцы непазбежна дабіваюць. Раз Пуцін,
два Путін. ЕС, ЗША, Кітай, Украіна з усіх бакоў атачылі падбітага расійскага медведя. Для Беларусі гэта выключна добра. Крах Расіі – шлях да сапраўднай незалежнасці і дэмакратыі ў Беларусі. Кітай на баку Беларусі, Крэмль у мінусе, Беларусь у плюсе. Ці будзе ядзерная Расія спакойна млець і чакаць, пакуль яе даб'юць? А вось наўрад ці. Расія будзе ўставаць на дыбы, раўці, дзёргацца ў канвульсіях, драпацца і грызці. Трэба гэта разумець і не думаць, што ўсё будзе лёгка. А што ж рабіць нам, беларусам? Становішча ў свеце імкліва мяняецца. У любы дзень можа апынуцца так, што для Беларусі распахнецца вакно магчымасцяў. Нам трэба быць гатовымі. Нам трэба мець ясны план, падрыхтаваныя звароты да сілавікоў і чыноўнікаў, сувязь з людзьмі ў Беларусі, цэлыя каманды гатовыя разгортвацца ў буйных гарадах з вулічнымі пратэстамі і вольнымі выбарамі. Нам трэба мець адзіную сілу з добраахвотнікаў, гатовую абараніць народ. Такім чынам, што ж рабіць? Збірацца, гуртавацца, раіцца, дамаўляцца, набіраць сілу, папярэджваць замежных саюзнікаў. Болей медыяў, болей сайтаў і соцсетак, болей беларускіх кнігаў, асветніцкіх праектаў, болей беларускай адукацыі і беларускага бізнесу, болей сувязяў, болей энергіі, больш веры, надзеі і любові да Беларусі. Апошнія месяцы я езджу па тых гарадах Еўропы, дзе найбольш беларусаў. У пятніцу 3 ліпеня сустракаемся з вами ў Кракаве. 18:30, прастора, улица Мікалайска, 4-6, другі паверх. Прэзентую кнігу «Беларусь – гэта святое», а асабліва запрашаю беларускіх хрысціянскіх дэмакратаў, маладафронтаўцаў ды ўсіх тых, хто гатовы далучацца да беларускага руху тут і цяпер. Час для вяртання ў Беларусь з перамогай набліжаецца. Прыходзьце, будзем разам. Не забудьте подписываться, ставить подобайки и комментовать. Верим, можем, пераможем!